Жывёлагадоўля – своеасаблівы ланцужок, дзе ад кожнага этапу залежыць вынік і прадуктыўнасць гаспадаркі. У Ціхінічах Рагачоўскага района упор выключна на тэхналогію вытворчасці. У гаспадарцы стварылі прафілакторыі, дзе цяляты знаходзяцца на працягу 60 дзён пасля нараджэння. Пасля гэтага яны пераводзяцца на дарожчванне. На ўсіх этапах вытворчасці павысіць эфектыўнасць і камфорт дапамагаюць тэхналогіі. Полностью все процессы, которые животноводство, мы их сегодня механизировали. То есть, чтобы животновод сегодня не ходил, не греб этой лопатой, либо вилами и корма, сегодня закуплены современные электрические подталкиватели, которые один работает на электро, 4 часа животновод садится и управляет этой машиной, корма подталкивается каждый час, что в свою очередь позволяет добиться больше производства молока. Жывёлагадоўля – адзін з прыярытэтных кірункаў сельхазгаспадарчага блока рэгіёна. Вытворчасць прадукцыі па выніках студзеня звыш 104%. Задача на 2026 год для ўсіх прадпрыемстваў краіны агульная. Увесь маладняк з вулічных домікаў пераселіць пад надзейныя дахі. Гэта дапаможа не толькі захаваць пагалоўе, але і стварыць комфортныя умовы для спецыялістаў на комплексах. В области разработаны мероприятия по строительству профилакториев в разрезе каждой сельхозорганизации, где это необходимо. В целом планируется построить до 1 октября 2026 года 160 профилакториев на территории Гомельской области. Пабудаваць і проста перавесці з-пад адкрытага неба мала. У аснове вытворчасці тэхналогія. Менавіта гэта і прайшло чырвонай ніткай на працягу лекцыйнай часткі семінара. Доктар біялагічных навук Іван Кыса на прыкладзе ўласнай гаспадаркі распавёў, як эфектыўна выкарыстоўваць рэсурсы, каб працаваць выключна ў плюс. Резервы животноводства колоссальные. Акцент был сделан на комфорт животным. Животным надо создавать условия для того, чтобы они производили молока много, дешево, с высокой рентабельностью, с хорошей прибыльностью. Поэтому помещения должны быть комфортные, животные должны 12 часов лежать, выполнять свою задачу, производить, лактировать молоко. Вот. Акцент руководителей делаю на это, потому что многие не до конца понимают, насколько это важно. Семінар «Вучоба па сельскай гаспадарцы» справа традыцыйная для Гомельскай вобласці. Арганізатары ўпэўнены, вучыцца патрэбна заўсёды, і дзякуючы падобным мерапрыемствам ёсць магчымасць прывесці ў сваю гаспадарку нешта новае, што дапаможа паказчыкам паднімацца вышэй. Тацяна Піменёнкова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».